Зоопарк у галаве. Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя. Супакою добра сябры, я зовут отец Евген Голуб, и мы с вами у новой серии «Зоопарк у галаве». Мы полюем с вами на духи зла уже, который раз. И гэтым разом этот дух будет трошки адрознівацца ад іншых, тому что он не шепча, не подкадаецца, а нападае як лев. Ніл Цянайскі называў яго пашчай і льва, альбо чарвяк у сэрцы. І он раніць, і рана гэта адна з яго назваў, а ён таксама прыцямняе зрок. І цемра гэта адна з яго назваў. Сёння паговорым з вами пра ліпе, альбо трысціцыю. Мы называем гэта сумам, мы называем гэта адчаем. Пра дух адчаю. Дарагія, калі гаварыць пра дух адчаю, гэта дух даволі стары, таму што гэта першая жарсць, якая панавала над чалавекам. Адам аплакаваў у 10-годдзі страчаны рай. І вот тут можна задаць пытанне: слёзы Адама — гэта былі слёзы Божыя, ці гэта былі слёзы граху? Гэта быў жаль за стратай, ці гэта было навяртанне? Слёзы могуць быць і атрутай, і лекам. Пра гэта сёння паговорым. Ось гэты дух зла, які мы з вами разглядаем, мае некалькі назоваў, як я сказаў. І самы старажытны — гэта ліпе. Па-грэцку значыць рана, язва. І бярэ пачатак ад слова ліпео — раніць, прычыняць боль, прыносіць шкоду. Зразумела, што гэта не эстэтычны сум в нашым такім чалавечым разуменні, не проста меланхолія, гэта рана, которую ў сэрцы чалавек носіць. Я ад нядаўняга часу задаюся пытаннем: а вось гэтыя грэцкія назвы гэтых духаў зла ці часта сустракаецца ў Святым Пісанні? У Святым Пісанні найчасцей вось гэты выраз ліпе сустракаецца ў Новым Запавеце, і ключовым для яго таким тэкстам, самым таким хрыстаматыйным з'яўляецца 7 раздзел 2 паслання да Карынцянаў, дзе піша святы Павел тое, што ёсць два віды суму. Ёсць Божы сум, які праз навяртанне здзяйсняе збаўленне. Ёсць сум свету, космосу, як даслоўна. І гэты космос — гэта не той космос з планетамі, да якому прызвычаіліся, гэта космос, в сэнсе свет, такі сацыяльны сум гэтага свету, сум гэтых людзей, які не з'яўляецца касцёлам на той час, які вядзе да смерці. Ёсць сум, які вядзе да смерці, сум, які вядзе да Бога. Чым яны адрозніваюцца, два гэтыя сумы? Першы з іх — гэта святы жаль. Пентус па-грэцку. Ён плача аб сваіх грахах, ён вядзе да Бога, ён адкрывае сэрца на Бога, ён з'яўляецца дарам Божым, харызмай. Ісаак Сірын называе гэта харызмай слёз, дарам слёз. Калі чалавек плача над сваімі грахамі, калі чалавек плача з тугі па тым, што пакрыўдзіў любоў. І пра гэта кажа сам Езус у Мацвея у 5 раздзеле, калі у благаслаўленнях ён вымяняе: благаслаўлёныя тыя, хто плачуць, будуць яны суцешаны. А ліпе — гэта жарсць, гэта рана. Гэта сум і плач аб тым, што ты страціў некае дабро. Пётр плача з прычыны таго, што ён страціў Хрыста. З прычыны таго, што Хрыста здрадзіў. На той час яшчэ не ведалі апостолы пра дар адпушчэння грахоў, які атрымаюць. І Пётр думаў, што ён ужо беззваротна страціў Хрыста, яго сяброўства, яго любоў. Гэты дар аддаляе ад Бога, закрывае сэрца, вядзе да роспачы, вядзе да злапамятства і прыносіць, як піша святы Павел у 2 пасланні да Карынцянаў, смерць у выніку. Святы Павел меў рацыю, таму што вельмі шмат ёсць дарог да гэтага нябожага суму. Евангелій вымяняе ажно 80 розных магчымасцяў відаў вось гэтага адчаю. Гэта адчай па прычыне таго, што страціў багацце, страціў чалавека, захварэў, страціў здароўе, што ты самотны. Все гэтыя віды адчаю нам знаёмыя. І Ніл Цянайскі кажа, што гэта ёсць той лев, які паглынае душу чалавека. Аднак, нягледзячы на гэта, ёсць магчымасць таксама нам сумаваць, не грашыць.
сумаваць, але не адчайвацца. Як аддзяліць у нашым жыцці момант, калі гэты сум паходзіць ад Бога, ён вядзе да навяртання, і момант, калі гэты сум паходзіць з пекла родам і вядзе нас да адчаю. Ёсць некалькі крытэрыяў паводле айцоў касцёла. Першы з іх гэта протэзіс, гэта намер, накіраванасць. Наш сум Божы накіраваны не на тое, што я спачуваю сабе з прычыны пакарання, а на тое, што я здрадзіў Богу, на тое, што я зраніў яго любоў. Гэта жаль, які мяняе сэрца. Гэта жаль, які мяняе кірунак. Чалавек думае, што трэба нешта ў жыцці змяніць. Сум нябожы плача па тым, што страціў нейкае дабро беззваротна. І тут фокус не на Богу, не на іншым чалавеку. Я не плачу таму, што я кагосьці скрыўдзіў. Не плачу таму, што ёсць у маім жыцці хтосьці яшчэ, бо то паказчык таго, што ёсць у маім жыцці хтосьці яшчэ. Я плачу па сабе. Плачу па сабе, я ў цэнтры знаходжусь. Другая рэч, гэта канец, тэрос, плён гэтага суму. Jesús кажа, добрае дрэва прыносіць добрыя плады. Калі я сумую, і плён гэтага суму не перашкаджае мне жыць і рухацца далей, а нават матывуе мяне да гэтага руху жыццёва. Гэта добры сум, гэта Божы сум. Калі гэты сум мяне паралізуе, і вось гэта ліпа мяне паралізуе, то гэта бяда. Гэта праблема. Трыстыцыя называюць яшчэ вось гэты грэх па латыні, і вось гэты назоў бярэ пачатак з таго, што звязаны з цемрай. Так як бы вось гэтая цемра мае нас унерухоміць. Трысціс змрочны, цяжкі, пануры. І вось гэта панурасць сэрца, да чорныя акуляры, якія мы носім, праз які ўсё бачым, не дае нам рухацца далей. Вядзе нас часта да ацэдзіі, да ляноты духоўнай, да немагчымасці перакручыць пэўныя межы. Это вельмі падобна на дэпрэсію, дарэчы. Вось, і гэты сум таксама, мы зараз, калі жывем у час, калі псіхалогія добра развіваецца, і людзі стараюцца сваё жыццё неяк асэнсаваць, таксама свае пачуцці, свае паводзіны. Вось, вельмі часта можна правесці паралелі з дэпрэсіяй і вось гэтым грахом адчаю. Калі казаць пра мэту, яна павінна нас весці да руху, павінна весці нас да зменаў, да збаўлення. Збаўленне – гэта аднаўленне жыцця, адбываецца дзякуючы навяртанню, кажа святы Павел. І трэця рэч – гэта хронос, час. Сум Божы ніколі не назаўсёды. Ён заўсёды мае канец свой. Гэта слёзы заўсёды маюць скончыцца. Святое Пісанне кажа, што слёзы высохнуць. Бог выцера гэта слёзы з вачэй нашых. Сум нябожы, ён здаецца быць вечным. Ён як такая хтонь, як такая багна, у которую чалавек паступова ходзіць, і выйсці з яе не можа, і рухацца ў яе не можа. Вось гэта асноўнае адрозненне. Як піша святы Рыгор з Ніссы, нашыя жарсці падобныя да жалеза, якое куецца па волі майстра. Можна з яго зрабіць плуг, можна зрабіць з яго меч. То бок і сум таксама можа быць магчымасцю змены жыцця, а можа быць магчымасцю гэта жыццё проста пад гэтым цяжарам пахараніць. І вельмі цікава, што ў жыцці нашым па-рознаму гэта выяўляецца. Адным з самых папулярных такіх вобразаў, выяваў гэтага суму з'яўляецца меланхолія. У 16 стагоддзі стварыў яе Альбрехт Дюрер. І гэта самая вядомая выява суму, адчаю ў сусветным мастацтве. Фігура крылатая, меланхолія, сядзіць у пазіцыі мысліцеля, так як я зараз. У руцэ трымае цыркуль, мае крылы, не лятае. Цыркулем гэтым нічога не чэрціць. Гадзіннік паказвае, што час міяе, яна нічого не робіць. Спіць сабака каля яе, лаяльны, апатычны абсалютна. Лесвіца ў неба, па якой гэтая крылатая фігура не ідзе нікуды. І нейкі магічны квадрат і лік 34, нейкія там таемныя веды, якія не прыносяць шчасця. Вось так вось гэтая ацэдзія, лянота і трыстыцыя, гэтыя адчайны ідуць разам. Нават Евагрый называў іх блізнятамі. Наша лянота, не ў сэнсе такая лянота-лянота, а лянота духоўная, лянота глыбінная, такая, пра якую будзем казаць яшчэ, яна вельмі блізка звязаная і нараджаецца дзякуючы адчаю. Няма сэнсу. Бессэнсоўна ўсё. Сёння мае радасць. Калі радасці няма, калі цемра, калі цяжар, што б ты не рабіў?
ўсё будзе бессэнсоўна. Кажу, это вельмі падобна да дэпрэсіі ў такім нашым класічным разуменні. Як перамагчы гэты сум? Евагрый кажа нам, што ёсць 3 альбо нават 4 сродкі. Першы з іх гэта псальмы. Я ўжо казаў, што псальмы гэта энцыклапедыя нашага чалавечага адчування, розных пачуццяў. Там усё ёсць. І там ёсць шмат пра сум. Там ёсць пра тое, што вось это адчай, ёсць 51-й псальм, дзе Давід просіць прабачэння ў Бога за свой грэх. І гэта вельмі класна, таму што гэта вось апісанне гэтага Божага суму. Сапраўды, такого збаўчага. Але ёсць такі сум, калі здаецца чалавеку, што ўсё ворагі мае перамаглі мяне, ўсё ў жыцці страчана, я чалавек, не чалавек і так далей. І гэта мы чытаем у кантэксце мукі Езуса. Але Евагрый кажа, псальмы не толькі для того, каб ты адчуў, што хтосьці перажываў падобна, як ты, чытай іх паволі, свядома, быццам з Богом размаўляеш. Это спосаб тэрапіі, гэта тэрапеўтычны дыялог душы з самой сабой ці з Богом, які ў той душы знаходзіцца. І псальмы самі даюць нам магчымасць гаварыць, называць тое, што ў нас не прагаворана, называць это пачуцці. Дзякуючы таму, што мы іх назовем, яны ўжо не такія страшныя. Евагрый кажа таксама пра унутраны дыялог, пра унікальную практыку падзелу душы. Ён кажа, калі дэман суму, адчаю нападае на цябе, са слязьмі раздзялі сваю душу. Першая частка будзе суцяшаць, а другая будзе прымаць суцяшэнне. Што это значыць? Размаўляй з сабой, суцяшай сябе. Як у 42-м псальме. Давярай Богу, душа моя, бо я буду на яго спадзявацца. Это вельмі прыгожа, калі я сябе магу суцешыць, калі я сам для сябе магу быць тым, на якім можна аперціся, нават калі няма другого чалавека. Я сябе вяртаю вельмі з гэтага адчаю. Кажу, спакойна, не ўсё страчана. Не варта зараз ламаць дрова, не варта зараз здавацца. Другая практыка – гэта праца. І праца рукамі. Гэта фізічная праца. Христос працаваў фізічна, і гэта браня супраць суму. Таму што калі мы працуем, нам цяжэй паглыбіцца ў нейкія змрочныя думкі. Мы занятыя. Калі мы занятыя, сум адыходзіць. Сум вельмі часта прыходзіць і нападае на нас цалкам, тады, калі мы маем час. Але тут важны яшчэ момант такі. Заўважце, ружанец наш. І ўвогуле практыка ружанца, практыка вось гэтых чотак у розных рэлігіях нават падчас медытацыі і малітвы. Чаму? Гэта засяроджвае нас. Гэта тактыльнасць дапамагае нам вяртацца, не ўваходзіць у гэтай думкі. Сум хоча нас думкамі рознымі выцягнуць з рэчаіснасці. Адчай нас хоча выцягнуць з рэчаіснасці. Бог нам кажа, працуйце. Праз працаванне зазямляйцеся тут і зараз. Да? Каб разумець, што вот зараз я гэта раблю, вот зараз я кантралюю. У адчаі ты нічого не кантралюеш. Вот зараз у працы ты кантралюеш працэс. Это табе дае пачуццё нейкай такой радасці і надзеі. Трэцяя рэч – гэта кайнонія. Гэта магчымасць будаваць зносіны. Магчымасць размаўляць. Размова. Не проста такая размова, каб пабалтаць, хаця яна таксама добрая. Размова з блізкімі. Як часта цяжка сустрэцца з людзьмі блізкімі. Разумееш, што яны цябе не разумеюць, што яны цябе не выслухаюць. Сам сабе гаворыш. Ось з братамі мне, як манаху, цяжка там паговорыць. І хтосьці там з жонкай, з мужам там адкрыцца, што як цяжка паразмаўляць сесці і так далей. Адразу пачуццё, што мяне не зразумеюць. Адкуль яно бярэцца? Гэта аддзяленне, якое выкарыстоўвае дэман. Ён вельмі любіць аддзяляць, каб чалавека зламаць на сутнасць. Бо ведае, што калі мы з блізкімі людзьмі, з іншымі людзьмі, калі мы бачым, што яны перажываюць падобнае, калі мы бачым нейкую эмпатыю ў адносінах да сябе, спачуванне, нас цяжэй будзе зламаць. І ёсць такая пагаворка лацінская «divide et impera» – «раздзяляй і кіруй». Вельмі любіць вось гэты дэман адчаю. Аддзяляць чалавека ад іншых людзей. Аддзялім, яшчэ злапамяцтва там нейкае, сустрэлася, памятаеш нейкі крыўды, хто тебе зрабілі, ўсё за тым чалавекам не буду ніколі больш нічога супольнага і так далей. І гэта вядзе да чаго? Гэта вядзе да таго, што ты самотны і цябе лёгка перамагчы. І трэцяя рэч – гэта чацвёртая, прабачце, гэта слёзы. Памятаеце грэшніцу, якая слязамі амыла ногі Езуса? Слёзы – гэта знак спачування. Слёзы – гэта знак таксама разумення того, што я зраніў, того, што я страціў. Але слёзы – гэта тое, што дапамагае нам выразіць пачуць, адгараваць. Ёсць такі тэрмін адгараваць. Трэба адгараваць нейкую страту, каб рухацца далей. Каб яна ў табе не сядзела. Каб ў пэўным моманце яна не выбухнула.
І пачуцці патрэбныя, эмоцыі патрэбныя. Заўважце, як у старажытнай Грэцыі нават ваяры у Гамера плакалі над тым, што страцілі сябра. Як Давід плакаў над тым, што страціў сябра Янатана, там Саул таксама загінуў, страціў сына свайго старэйшага, пасля вось гэта немаўля, якое з граху з Батшэбай нарадзілася. Мелася нарадзіцца. Гэта боль, але калі я выражаю гэты боль, я адчуваю, што я маю на гэта права, што я жыву, што я адчуваю, што я чалавек. Слёзы патрэбныя. Не ўвесь час, таму што тады яны не Божыя, але толькі каб выразіць гэты сум, развітацца з гэтым сумом, ісці далей. І гэткім самым чынам бачым, што слёзы Адама, калі яны былі накіраваныя на тое, што ён разумеў, што страціў адносіны з Богам. Не проста цёплы утульны рай, дзе не трэба было працаваць, а страціў нейкую еднасць, нейкую гармонію. Яны яго вялі да таго, каб эту гармонію шукаць, альбо калі гэта не ў яго сілах, каб прынамсі эту гармонію спадзявацца. Дарагія, няхай заўсёды ў нашым сэрцы, нягледзячы на розныя сумы і адчаі, будзе надзея, каб вось гэта ліпа, каб вось гэта рана зажыла ў нас, і каб вось гэты мрок, гэта трысціцыя, і каб вось гэты цяжар не быў для нас цяжарам і не прыдавіў нас. Няхай благаславіць нас Бог Всемагутны, Отец і Сын і Дух Святы. Зоопарк у галаве. Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя.